Беларусь папярэдзіла Літву пра беспілотнік, а мы параўналі кошты на садавіну і гародніну ў Менску, Варшаве і Вільні. Вы здзівіцеся. Упершыню за год змянілі стаўку рэфінансавання. Што гэта значыць? Таксама трагедыя ў Чэрыкаве і прагноз надвор'я на заўтра. На жаль, навальніцы не адступаюць, але ёсць і прыемная навіна. Вітаю, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Менску на скрыжаванні вуліцаў Крупскай і Малініна 40-гадовы таксіст не справіўся з кіраваннем, выехаў за межы праезнай часткі і ўрэзаўся ў асвятляльную мачту. На шчасце, у выніку ДТЗ ніхто не пацярпеў, аднак аўтамабіль атрымаў значныя механічныя пашкоджанні. У Магілёве ж затрымалі нецвярозую кіроўцу. Паводле прадстаўнікоў ДАІ падчас правярання дакументаў фізічны стан 37-гадовай кіроўцы выклікаў у іх падазрэнні. Медычны тэст паказаў 2,7 прамілі алкаголю ў выдыханым паветры. Цяпер жанчыне пагражае штраф 9 000 рублёў, а таксама пазбаўленне правоў на 5 гадоў. У Жлобінскім раёне ратавальнікі зліквідавалі пажар на тэрыторыі піларамы. На момант прыбыцця падраздзяленняў гарэлі дрывотня і штабель дроваў. На месцы працавалі 8 адзінак тэхнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Пажар удалося зліквідаваць. Паводле інфармацыі МНС пацярпелых няма. Цяпер спецыялісты высвятляюць прычыны здарэння. Адна з асноўных версіяў – удар маланкі. У Чэрыкаве будуць судзіць мясцовага жыхара за забойства жанчыны. Паводле матэрыялаў следчага камітэту, трагедыя адбылася ў ноч на 25 снежня летась. 40-гадовы жыхар райцэнтру прыйшоў у госці да былой жонкі свайго стрыечнага брата. Пасля супольнага застолля мужчына пачаў дамагацца жанчыны. Атрымаўшы ж адмову, жорстка яе збіў і нанёс шматлікія ўдары нажом. Ад гэтых траўмаў 46-гадовая гаспадыня памерла на месцы. Пасля забойства абвінавачаны здзекаваўся над целам загінулай, а затым спрабаваў схаваць сляды злачынства, спаліў вопратку і абутак. Мужчыну абвінавачваюць у забойстве з асаблівай жорсткасцю і надругальніцтве над трупам. На допыце ён прызнаў сваю віну цалкам, а экспертыза прызнала яго прытомным. Забойцу пагражае да пажыццёвага зняволення або смяротнае пакаранне. У Бабруйску мужчына вырашыў завязаць з алкаголем вельмі радыкальным спосабам. Праз турму 38-гадовы гараджанін на падпітку узяў камень і пачаў біць вітрыну крамы. Відавочца выклікаў міліцыю і хулігана затрымалі. Як высветлілася, менавіта гэтага мужчына і дамагаўся. Паводле яго, так ён хацеў пазбавіцца ад залежнасці і проста заявіў міліцыянтам «хачу ў турму». Ці ўдасца бабруйчаніну здзейсніць такое своеасаблівае кадаванне, пакуль невядома, але вось судзіць за хуліганства яго хутчэй за ўсё будуць. Медычны турызм даволі папулярны кірунак для Беларусі. Паводле Менгарвыканкаму ў 2025 годзе па медычныя паслугі ў краіну прыязджалі турысты са 160 дзяржаваў. Найчасцей жыхары Казахстану, далей Расеі і Босніі і Герцагавіны. Паводле чыноўнікаў, за апошнія 5 гадоў колькасць медычных паслугаў для замежнікаў вырасла ў 1,5 разу. Найбольшым попытам карыстаюцца транспланталогія, дыягностыка, стаматалогія, лячэнне анкалогіі, а таксама акушэрства і гінекалогія. Павялічылася і колькасць пацыентаў з афрыканскіх краінаў. Яны найчасцей едуць у Беларусь па афтальмалагічную дапамогу. У Менску цяпер распрацоўваюць комплексныя медычныя туры, падчас якіх турысты будуць мець магчымасць займацца не толькі дыягностыкаю і лячэннем, але і знаёміцца з горадам. Журналісты Белсату параўналі цэны на садавіну і гародніну ў сярэдзіне траўня на камароўскім рынку ў Менску з цэнамі на рынках у Вільні і Варшаве. А яшчэ высветлілі, наколькі такіх зялёных кошыкаў хопіць заробку беларусу, літоўцу і паляку. Спойлер, буякі даражэйшыя за ўсё ў Менску, а найтайнейшыя перцы 6 рублёў у эквіваленце у Варшаве. Найдаражэйшыя перцы ў Вільні там просяць 13,5 рублёў за кілаграм. Яблыкі ў Менску і Варшаве прадаюцца прыкладна ў аднолькавым кошце 3 рублі за кілаграм. А вось у Вільні кошт на іх амаль утрая большы. У цэлым большасць прадуктаў найбольш дарагая ў Вільні. Напрыклад, агуркі там утрая даражэйшыя за менскія, а памідоры ўдвая, а вінаград у 3,5 разы. У той жа час маладую бульбу, клубніцы і памідоры ў Вільні можна набыць коштам таннейшым, чым у Варшаве. Увесь зялёны кошык з 13 кілаграмаў садавіны і гародніны ў Менску каштуе каля 135 рублёў. У Варшаве амаль 196, а ў Вільні больш за 220 рублёў у пераліку. Што праўда, пры параўнанні заробкаў сітуацыя змяняецца. Сярэдні беларус можа купіць каля 19 такіх кошыкаў, жыхар Літвы амаль 24, а паляк больш за 34. Падрабязны разбор глядзіце на belsat.eu.
Менскі метрапалітэн назваў станцыі з найбольшым пасажырапатокам за 2025 год. Самай наведвальнай ізноў сталася Каменная Горка. За мінулы год праз яе прайшлі больш за 19 мільёнаў пасажыраў. Гэта звыш 52 тысяч чалавек штодня. На другім месцы ўручча з паказнікам больш за 16 мільёнаў пасажыраў за год. Штодня станцыя абслугоўвае больш як 44 тысячы чалавек. Тройку лідараў замыкае плошча Леніна, адна з галоўных перасадачных станцыяў метро. Летась ёю скарысталіся больш за 15 мільёнаў 400 тысяч пасажыраў. Таксама ў топ-5 увайшлі плошча Якуба Коласа і Магілёўская з больш чым 12,5 мільёнамі чалавек на кожную. Пры гэтым у рэйтынгу няма кастрычніцкай, хаця ў гадзіны пік яна лічыцца адной з самых загружаных. Верагодна, рэч у методыцы падліку. Статыстыку фармуюць паводле праходаў праз турнікеты. У Беларусі заявілі пра прарыў у выяўленні беспілотнікаў. Беларуская кампанія Inatech Solutions прэзентавала новую акустычную сістэму выяўлення дронаў «Сканер 2.1». Паводле распрацоўнікаў, сістэма здольная выяўляць FPV-дроны, што кіруюцца праз аптавалакно і таму амаль нябачная для звычайных сродкаў радыёманіторынгу. Таксама сістэма здольная фіксаваць квадракоптары на адлегласці да 300 метраў. Прылада важыць каля кілаграма, разгортваецца менш чым за 2 хвіліны і можа працаваць аўтаномна да 12 гадзінаў. Для распазнавання дронаў выкарыстоўваюцца алгарытмы штучнага інтэлекту, а паведамленні пра пагрозу выводзяцца на смартфон або смарт-гадзіннік аператара. Вядома, што кампанія Inatech Solutions у красавіку 24-го падпала пад санкцыі ЗША. FPV-дроны сталіся адной з галоўных тэхналогіяў вайны ва ўкраіне, кардынальна змяніўшы тактыку баявых дзеянняў. Трывога праз пагрозу дрона была абвешчаная сёння раніцай у Вільні і памежных з Беларусю раёнах Літвы. Праводзілася эвакуацыя. Жыхарам Літвы прыйшло апавяшчэнне пра магчымую паветраную трывогу чырвонага і жоўтага ўзроўня з заклікам захоўваць спакой і вызначыць бяспечнае месца. Камандуючы сухаземнымі войскамі Літвы заявіў, што Беларусь папярэдзіла літоўскі бок пра магчымы рух дронаў на літоўскую тэрыторыю. У паветра паднялі знішчальнікі НАТО. Дзяцей у школах і садках у Ігналінскім раёне эвакуявалі ў сховішча. Ва ўкрыцці былі пераведзеныя прэзідэнт Літвы, прэм'ер-міністр і спікер Сейму. Аэрапорт Вільні прыпыніў працу. Пасажыраў у Віленскім раёне і на Віленскім чыгуначным вакзале эвакуявалі ў сховішчы. Усе цягнікі мусілі ехаць толькі да найбліжэйшага прыпынку, дзе пасажыраў і працаўнікоў пераводзілі ў бяспечныя месцы. Праз 25 хвілінаў пасля абвяшчэння паведамілі пра адбой трывогі. Пошукі дрона ці яго абломкаў працягваюцца на тэрыторыі Літвы. У Беларусі ўпершыню за год змянілі стаўку рэфінансавання. Гэта паўплывае на крэдыты і ўклады. Стаўку рэфінансавання і стаўку для крэдыту овернайт знізілі на 50 базісных пунктаў. З 1 чэрвеня яны складуць 9,25 і 10,75% гадавых адпаведна. Зніжэнне Нацбанкам ставак адбылося праз запавольванне тэмпаў інфляцыі і прывядзе да таго, што банкі знізяць адсоткавыя стаўкі для новых спажывецкіх крэдытаў ды іпатэкі. Але і захоўваць грошы ў банках стане менш выгадна, бо адсоткавыя стаўкі для новых дэпазітаў у беларускіх рублях стануць ніжэйшымі на тую ж палову адсоткавага пункта. Таксама да стаўкі рэфінансавання прывязаны памер пені за несвоечасовую аплату падаткаў, камунальных паслугаў або штрафаў. З 1 чэрвеня сёлета налічэнне гэтых штрафных санкцыяў стане крыху мякчэйшым. Белгідрамет панізіў узровень небяспекі надвор'я на сёння з аранжавага да жоўтага. Пры гэтым надвор'е ў Беларусі застаецца няўстойлівым. Сёння шмат дзе дажджы і навальніцы. Заўтра ж і паслязаўтра зноў прагназуюць дажджлівыя дні, навальніцы і град. Тэмпература ад плюс 9 ўначы да нават 30 градусаў цяпла ў дзень. Сіноптыкі адзначаюць, што праз Беларусь праходзіць маларухомы атмасферны фронт паміж халоднымі і цёплымі паветранымі масамі. Да канца тыдня ў краіну паступіць больш прахалоднае паветра з Балтыйскага мора. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.